Направо. Калі мы думаем пра ідэальны рабочы дзень перакладчыка-фрылансера, вельмі часта ёсць такая стэрэатыпная карцінка, калі гэта чалавек сядзіць дзесьці на беразе мора ці на пляжы, папіваючы кактэйлі і адначасова працуе з камп'ютарам. Але ніхто ж не казаў, што кожны раз, калі вы будзеце на пляжы адпачываць, вы будзеце і працаваць у гэты час. Фота зроблена гэтым летам у адпачынку, і ў гэты ж час мы з мужам у адпачынак взялі 2 працоўных ноутбукі. А май не дня без любимой працы. Зараз все больше и больше популярными становятся ідэі хюге. Я думаю, что наш наступны дакладчык яшчэ закране гэта. Калі людзі імкнуцца менш часу траціць на працу, а яшчэ запаўняць яго іншымі рэчамі, у першую чаргу гэта час з роднымі, з блізкімі, адпачынак, развіццём нейкіх сваіх інтарэсаў і гэтак далей. Але ад нас усё яшчэ патрабуюць agility. Калі вы працуеце ў IT, ці ў сферы IT-перакладаў, ці нават у іншых таксама, вельмі часта, напрыклад, выходзіць абнаўленне для якога-небудзь праграмы, і гэта даволі часта вы можаце ўспомніць, паглядзеўшы на павяшчэнні ў сябе на тэлефоне, ці як часта Windows просіць абнавіцца. І, разумееце, гэтыя пераклады патрэбна перакладаць вельмі хутка, нават вельмі часта даецца ўсяго некалькі гадзін. У ідэале гэта дзень максімум. Таму працаваць трэба многа, хутка і пастаянна быць на сувязі. Так вось, як гэта збалансаваць? У мяне вельмі часта такая сітуацыя, што мне здаецца, вось я закончу яшчэ гэты праект, гэты, і потым, ну як адпачну, ці вось выхадны, нічога не планую, але прыходзіць нейкі ліст, новая прапанова, як адмовіцца, ну проста немагчыма. І сёння я хочу паговорыць пра свае памылкі, таму што іх я раблю вельмі многа. Ну, самае першае гэта рабіць усё адначасова. Я думаю, што многія з вас ужо ведаюць пра тое, што шматзадачнасць гэта проста тое, што ніколі не працуе, калі мы бяромся за вельмі многа задач і думаем, якія мы заняты, як мы ўсё класна робім, гэта проста не спрацуе. Мы стоімся і не зробім нічога добрага. І другая звязаная давай памылка – гэта не ацэньваць выгаду. Вось калі я падводзіла вынікі года, я зразумела, што мне вельмі многа часу ідзе на кароткія пераклады, і атрымліваецца, што мяне 5 маленькіх перакладаў адначасова. І пры гэтым я ведаю, што за кожны пераклад я там 5, 10 ці няхай нават 500 словаў, але для гэтага трэба перапісвацца з заказчыкам, для гэтага трэба вывучаць стайл-гайды, абнаўленне тэрміналогіі, зноў нешта удакладняць у заказчыка час ад часу, пісаць менеджерам, вывучаць сайт заказчыка, якія яго ёсць публікацыі. А ў выніку атрымліваецца, што за працоўны дзень можна зарабіць так $10, а ён будзе зусім разбіты, таму што трэба быць пастаянна на сувязі і вельмі хутка адказваць. І маё галоўнае гэта галоўная памылка, я думаю, у пачынаючых перакладчыкаў гэта не задаваць пытанні. Галоўнае пытанне так можна было. Напрыклад, зусім нядаўна мне прыйшоў пераклад, даволі складаны, тэхнічны, 4000 словаў, і іх трэба было зрабіць, іх папрасілі зрабіць на заўтра. Атрымліваецца менш за 24 гадзіны на складаны тэкст, ну, гэтага аб'ектыўна мала. Я спытала, а можна я вам здам праз 5 дзён? А мне кажуць, ну добра, тады здайце праз 7, там усё роўна выхадныя. Таму, паколькі зараз у мяне атрымліваецца балансаваць працу і жыццё не вельмі добра, ну, я заставіла сабе такія абяцанні на Новы год, якія, магчыма, мне дапамогуць. І самае першае гэта адпачываць у выхадныя. Таму што вельмі часта ў выхадныя хочацца папрацаваць, закрыць хвасты, яшчэ нешта, ўзяць яшчэ нейкі праект, які прыйшоў у пятніцу 11 вечара, як жа без гэтага. Але вельмі важна даваць сабе час на адпачынак, каб заставацца такім жа эфектыўным, прадуктыўным, каб проста не выгараць. І яшчэ
акрамя выходных вельмі важна планаваць перапынкі пасярод тыдня. Перапынкі у абед ці можа нейкі свабодны дзень, просто для таго, каб ці дарабіць нейкія хвасты, ці проста адпачыць. Далей, не вырашаць чужыя праблемы і не працаваць з дрэннымі агентствамі. Дрэнных агентстваў даволі много. Ёсць много непрыемных менеджераў, непрыемных заказчыкаў, з якімі намного больш сіл патраціш на размовы з імі, на нейкія вырашэнні пытанняў. А яшчэ ёсць агентствы, якія, напрыклад, могуць напісаць у 11 вечара, а пасля яшчэ перазваніць, а чаго ж вы не хочаце взяць наш класны праект, значыць, мы з імі не спрацуемся. Я ведаю, што так, дрэнныя пераклады ёсць. І калі раней, напрыклад, мне праходзілі тэставыя пераклады, і яны былі зусім дрэннымі, я вельмі за гэтага перажывала, старалася нейкі даць рэкамендацыі перакладчыкам, як рабіць не трэба, то зараз я проста кажу: не, гэта работа непрымальная, так рабіць не трэба, і ўсё. І няхай HR вырашаюць праблемы свайго агентства. Ну і паколькі гэта навагоднія абяцанні, і мы не проста працуем менш, каб менш працаваць, трэба запаўняць гэты час адпачынка. Таксама самае першае трэніравацца, гатаваць здаровую ежу. Я вырашыла, што буду займацца йогай па 20 хвілін у дзень, но мне ўжо некалькі гадзін набегла на гэтую суботу. Я думаю, што многіх такое бывае. Праводзіць больш часу з роднымі і сябрамі, таму што мы не проста скарачаем гадзіны працы, мы іх запаўняем нечым вельмі важным. І так, больш падарожнічаць, наведваць новыя краіны. Гэта таксама навагоднія абяцанні. Але, па праўдзе кажучы, на сённяшні дзень я парушыла ўжо ўсе. Атрымалася. Буду імкнуцца далей працаваць над гэтым. Калі вы ведаеце, як дасягнуць гэтага балансу, будзе вельмі цікава гэта далей будзе з вами абмеркаваць. Я так зрабіла. Давайте будем в микрофон. Один микрофон у нас на одну голову в зале, а другие на другую. На самом деле, я просто когда начинала, я начинала с маленьких каких-то тарифов, потому что не знала еще ничего. Я работала с плохими агентствами, хваталась за все, но когда я поняла, что идет завал, и что мне не хватает на все эти маленькие радости, я просто подняла тариф, где-то процентов на 30. Плохие агентства отвалились, значит, их осталось процентов 50. Мои доходы не изменились, в некоторых случаях даже выросли, и у меня появилось время. Я так уже зрабіла. Вот. Але не зусім. Яшчэ одно парушанае абяцанне. Калі агентства, з якім мне не вельмі комфортна працаваць з аднаго боку, я ім просто назвала цану, на якую я думала, яны не будуць згаджацца, вышэйшую за маю звычайную, а яны ўзялі і згадзіліся. Адмаўляцца цяжэй стала. Тоже ж плюсы есть. Потому что тариф вышэйшы за мой звычайны, агентства наогул знаходзіцца ў Кітаі, а яны не згадзіліся. Чаму? Есть еще питание? Дзень добры, мяне зваць Андрюсь. Пытанне такое. Скажыце, калі ласка, ці правда, што сучасны Кітай надае найбольшую увагу беларускай мове з усіх замежных краін у свеце у плане выкладання яе на дзяржаўным узроўні, у універсітэтах, нават школы, я веду, адкрыць беларускай мовай. Ці правда гэта? І ці можна ім за гэта падзякаваць? Я думаю, не зусім могу адказаць на ваше пытанне, хаця я вывучала беларускую мову. Я бачила на навінах про то, что так открываются эти белорусскомовные школы по вывучению белорусской мовы. Я думаю, в інших країнах так само відбувається. Не вельми популярно.
Віталій Зінчевський, я щільно працюю з білоруською мовою, можу просто розтлумачити, що поскольку Китай густонаселена країна і велика, то у агульнай долі сярод свету яго ініцыятывы яны могуць, конечно, паспрыяць таму, што іх ініцыятывы з беларускай мовы робяцца болей. А так гэта ўсё адносна раўнамерна размеркавана ва ўсім свеце. Неужели нема питання вокруг этой темы work-life balance? У меня есть питання. Я хотела спитати, чи хто-небудь працює не дома, як фрилансер, коли працює письмово, коворкінг, може бути, чи є така в кав'ярнях. Хто-небудь робить так, чи всі, звичайно, дома працюють? Ви? Ось, Таня, я работаю. Таня, возьми. Чи є які переваги? Ці, коли ти кав'ярках, наприклад, ці ви там, ці це відбивається, ці можете ви відбити гэтую цену? Почему не? 1 рубль 30 копеек. Легко. Что, година, наприклад? Не година, а увогуле доступ. Можно сдать пару лейовки. Да, знаете, пожалуйста. Это коворкинг на Якуба Колоса в библиотеці ДНТ. З Wi-Fi там. З усім потрібними залами. Але я бачу, що тема не надто популярна. Ось я тому що так само мене ось тема не хвилює, баланс поміж життям і працею. І вилічуючи те, що вдома у мене зараз троє дітей, одно зовсім маленьке, 5-місячне, то я ось почала подумати, що треба мені нарешті збігати куди-небудь, бо вдома стало зовсім тяжко. Ось. Я збігаю в кав'ярню. Що? Збігаю в кав'ярню. Ви збираєте в кав'ярню. Та ж сама праця. На коли гэта не вельмі гучная музыка, калі гэта адекватныя людзі, калі гэта не пятніца вечар. Це зручно працювати там в кав'ярні? Вельмі зручно. Нормальный Wi-Fi, нормальная обстановка. А что мне потрібно? Ноутбук, руки,